Усім прывітанне ўсім. Новы год надышоў і мы распачынаем ізноўку ўжо ў новым годзе нашы эфіры, стрымы са студыі Еўрарадыё. Усім віншаванні, усім найлепшыя пажаданні ў надышоўшым годзе, каб здзейсніліся усе мары і пажаданні. Ну і галоўнае нашае жаданне, каб таксама здзейснілася усеагульнае, спадзяюся. Ну і я вельмі рады вітаць першага нашага гостя, эксперта у новым годзе. Пачэсна распачынае наш навагодні новы першы у гэтым годзе стрым палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Добрый день, спадар Валер. Вітаю з новым годам. Вас таксама усяго найлепшага. Ну і вам, як і нам, у гэтым годзе ўсё ж таки жадаю вярнуцца на радзіму. Гэта, я думаю, найпершае жаданне ўсіх тых, хто быў вымушаны з'ехаць з Беларусі. Спадар Валер, але ўсё ж таки давайте, можа быць, паколькі не атрымалася ў нас сустрэцца напрыканцы 2021 году, то ўсё ж таки падсумаванні от з чым Беларусь скончыла 21 год. Як бы вы прааналізавалі і выказалі тое, у якім становішчы знешнепалітычным, унутранапалітычным мы апынуліся? Ну, Беларусь скончыла год так, як і пачала. То бок тыя тренды, якія з'явіліся на пачатку 21 года, яны і былі працягнуты і былі даведзены да нейкага лагічнага канца. Часта гэты канец быў вельмі абсурдным, но не. Але гэта так. То бок у замежнай палітыцы канфлікт з Захадам, які абвастраўся, які ішоў па шляху эскалацыі. Можна узгадаць вось гэтую гісторыю з пасадкай самалёта кампаніі Ryanair у траўні, самалётаў, на якім быў Роман Пратасевич. А потым быў мігранцкі крызіс востры, і ён, можна сказаць, у пэўным сэнсе закончыўся, хаця яшчэ не до конца. Вось. Былі санкцыі ўзаемныя, санкцыі, пяты пакет ад Еўрапейскага звязу, значит, санкцыі ад США, контрсанкцыі з боку беларускіх уладаў, так званыя. Вось. Ну, а на расійскім кірунку тут зноў жа тыя тренды, якія пачаліся раней, яны працягнуліся, былі прыняты 28 саюзных праграм, трохі ў урэзаным выглядзе параўнанні з 19 годам. З'явіўся на тэрыторыі Беларусі два вайскова-вучэбных цэнтры расійскіх, якія фактычна вельмі нагадваюць вайсковыя базы. То бок расійская ваенная прысутнасць на тэрыторыі Беларусі резка павялічылася, і здаецца, што змяншэнне гэтай прысутнасці наўрад ці можна будзе бачыць, назіраць далей. Ось. То бок залежнасць Беларусі ад Расіі ўзрасла, уплыў Расіі на Беларусь вырас. Што тычыцца ўнутраных працэсаў, ну, той маштаб тэрора, які адбыўся мінулым годам, ну, его можна было прагназаваць, але до конца ніхто не змог выявіць яго, так сказаць, маштаб. А ён быў сапраўды вялікі, таму што пачалі з барацьбы з адкрытымі праціўнікамі, потым перайшлі да барацьбы з грамадзянскай супольнасцю як такой, былі ліквідаваны фактычна ўсе структуры грамадзянскай супольнасці. Ну, а к канцу года перайшлі да барацьбы з іншадумствам як такім, як з інстытутам. Ось. І цяпер за лайкі у сацыяльных сетках людзей хапаюць і садзяць за краты. Ну, гэта спроба тоталітарызацыі краіны, то бок спроба вярнуць Беларусь у тоталітарную сістэму ва ўмовах в эпоху інтэрнэту. Глядзіце, цяпер
улады прэтэндуюць на тое, каб кантраляваць асабістае жыццё людзей. Глядзіце, сёння, калі прымаюць на працу у структуры дзяржаўныя прадпрыемствы, то чалавека правяраюць. Вось нават апісалі падзеі, калі там пенсіянерка нанімалася быць прыбіральшчыцай, і яе патрабавалі аккаунт в сацыяльных сетках, патрабавалі тэлефон, каб паглядзець, на якія каналы яна падпісаная, не дай бог, на экстрэмісцкія. То бок, это контроль за асабістым жыццём, гэта ўжо не аўтарытарная сістэма, это таталітарная. Іншая справа, што в эпоху інтэрнэту наўрад ці можна полностью контролировать, бо той же телефон можно купить 2 телефона, один принести, показать начальнику, а с другим, так сказать, жить и коммуниковать. Ось. Не думаю, что это атрымаецца у 21 веку. У цэнтры Еўропы трэба ўвогуле інтэрнэт закрыць, ліквідаваць ці стварыць кітайскі варыянт. Я думаю, што гэта не па сілам беларускаму палітычнаму рэжыму. Калі казаць пра ўнутраную сітуацыю, адныя, найперш там праўладныя гэтыя розныя тэлеграм-каналы сцвярджаюць, што не тое, што пратэсты, але нават пратэстныя настроі і памкненні цалкам задушаныя і знішчаныя. З другога боку нам кажуць, на вуліцах пратэстаў няма, і ў прынцыпе іх зараз яны не патрэбныя, бо занадта вялікая цана, але пратэсны рух перайшоў у нейкі такі партызанскі фармат, ён не сціх, ён не спыніўся і гэтак далей. Вы якой пазіцыі прытрымліваецеся? Ўсё ж такі ці засталася хаця бы там да ўнутранага нейкага супраціву воля у беларусаў? Воля, можа, засталася, але в рэальнасці выявіць гэты супраціў сёння і маларэальна, і проста гэта не мае некага практычнага сэнсу. Ось, бо рызыка вялізная, а практычны вынік, так сказать, паказаць кукіш у кішэні, там налепку некую зрабіць, так сказать, і прайсці, некі флешмоб зрабіць. Ад гэтага рэжым не зрынецца, а рызыка трапіць за краты велізарная. Вось, таму я не чакаю нейкіх масавых пратэстаў бліжэйшым часам па шмат такіх прычынах. Па прычынах таго, што для пратэстаў трэба збег спрыяльных абставінаў, які адбыўся ў 2020 годзе, якога сёння няма. І цана пратэсту ўзрасла шматкроць. І практычнага сэнсу, як я казаў, няма. Таму я не чакаю бліжэйшым часам аднаўлення пратэсту. Але ці супакоіўся, ці, скажем так, ці адчуў у бяспецы сябе беларускі рэжым пасля ўсіх гэтых рэпрэсій, якія былі ўчынены, і тых прысудаў, карацей кажучы, гэта ўсіх зачыстак. Ці могуць ужо спакойна там пачываць, хай ужо ў такой сітуацыі, перайшлі ў такі фармат, і нармальна, затое ўладу захавалі, зараз можам далей спакойна жыць. Вось ёсць гэты спакой ці не? Не, гэта можна бачыць па выказваннях і Лукашэнкі, і другіх афіцыйных асобаў, якія чамусьці ўвесь час чакаюць новых пратэстаў. Баяцца іх і рыхтуецца да іх. Вось, і таму ўсе гэтыя заявы, запужванні і так далей. Тут бачыце, якая справа. Па-першае, у рэжыма няма зваротнай сувязі з грамадствам. Вось, у звычайнай дэмакратычнай краіне ёсць цэлая сістэма механізмаў, інстытутаў зваротнай сувязі з грамадствам. Тут і выбары, тут і свабодныя СМІ, тут грамадзянская супольнасць, тут апозіцыйныя партыі, якія прысутнічаюць у парламенце, прафсаюзы і шмат іншых механізмаў. У Беларусі нічога гэтага няма, усе гэтыя механізмы ліквідаваны, і рэальна рэжым не ведае, што адбываецца ў грамадстве. Нават ссылачных апытанняў няма, яны зніклі.
А калі не ведаеш, што адбываецца, то перабольшваеш маштаб некіх небяспек. І таму зачысткі, барацьба з шалдунствам робяцца з вялікім запасам. Але тут я паглядзеў на сітуацыю больш шырока. Сёння кіроўны беларускі рэжым апынуўся ў той сітуацыі, падобнай сітуацыі, якой апынуўся бальшавіцкі рэжым пасля кастрычніцкага перавароту, пасля грамадзянскай вайны 17-го года, я маю на ўвазе. Ён апынуўся ў варожым атачэнні як унутры краіны, так і у вонкавай, так сказаць, палітыцы. Внутры краіны большасць насельніцтва не падзяляла, скажем так, тыя каштоўнасці, з якімі прыйшлі да ўлады бальшавікі. А варожае атачэнне вонкавае таксама было відавочна. І каб утрымацца ва ўладзе, трэба было ажыццяўляць вельмі жорсткі тэрор цягам дзесяткі гадоў. У некім падобным сітуацыі аказалася сёння Беларусь. Рэжым Лукашэнкі знаходзіцца ў варожым атачэнні як внутры краіны, так і звонку. І таму адзінае выйсце гэта такі масавыя рэпрэсіі, масавы тэрор, які не спыняецца, хаця пратэсты спыніліся, а колькасць прысудаў, колькасць рэпрэсій не зменшаецца. Таму я думаю, што пакуль будзе існаваць існы рэжым, то і маштаб тэрору будзе прымерна такі ж, як цяпер. Атрымліваецца, што спадзяванні ці чаканні і проста асобных там беларусаў і нават экспертаў, што усе гэтыя зачысткі, скажем, апошняга, да прыкладу, паўгода былі, каб была магчымасць спакойна правесці беларускаму рэжыму свой рэферэндум па канстытуцыі, а пасля рэферэндуму можа быць ужо там трошку і адкруцяць гэтыя гайкі, то разлічваць на гэта асабліва не даводзіцца. Так, я думаю, так. Рэферэндум так, пэўную ролю адыгрывае, як некая такая веха. Але я не думаю, што пасля рэферэндуму нешта памяняецца, нешта спыніцца. То бок вярнуцца, скажем, у некі умоўны, я не ведаю, травень, красавік 20-го году уже немагчыма. Ні рэжым не можа вярнуцца туды, потому что, каб выжыць, трэба, так сказаць, весь час жорсткія рэпрэсіі, ні грамадства, якое памянялася і якое, скажем так, вельмі крытычна ставіцца да дзейнай улады. 20-й год унёс вялікі пералом у жыццё краіны, і вярнуцца назад ужо немагчыма. Тым не менш, рэферэндум гэты ўсё ж таки адбудзецца, так званы, і як это можа быць падасца каму не дзіўна, але апаненты рэжыма, як і офіс Светланы Ціхановскай, так і штаб Латушкі і іншыя, пераважная большасць заклікаюць прыйсці на рэферэндум, і выказаць сваю нязгоду тым, што прагаласаваць супраць. Як вы лічыце, спрацуе ці мае сэнс? З усіх магчымых варыянтаў, тактыкі апанентаў, магчыма, што гэта самае, так сказаць, не самае горшае, скажем так. Таму што, якія варыянты? Прыйсці і заклікаць, значыць, галасаваць супраць, значыць, захоўваецца гэтая канстытуцыя з суперпрэзідэнцкімі паўнамоцтвамі Лукашэнкі. Байкатаваць, таксама не лепшы варыянт, бо байкот не мабілізуе. А вось той варыянт, які прапанавалі лідары апазіцыі, ён, у прынцыпе, не патрабуе ад чалавека некага гераізму, нейкіх, так сказаць, публічных пратэстаў. Ціхонька у кабіне ставіш патрэбныя, так сказаць, галочки, там ці крэсцікі, і таму
Логика в этом есть, хотя я не бачу, как это можно конвертировать у некие, скажем так, некие дивиденды для оппонентов, потому что надо до конца верификовать, сколько людей сапраўды послухалася лідараў апозіцыі і прагаласавала менавіта так, як яны прапануюць. Цяжка в сённяшніх умовах. Ну, але в сённяшніх умовах падкрэсліваю, гэта, магчыма, адзін варыянт, які можа паказаць, што сапраўды людзей, якія выступаюць супраць рэжыма, іх шмат. Лукашенко не один раз сказал датычна вось гэтых зменаў у Конституцию, что вы хотели перемен, вот я дам вам перемен, але ці будуць нейкія перемены, что зменится у палітычнай сістэме пасля зменаў у Конституцыі, на ваш погляд? Ну хай можа быть не адразу у 22-м годзе, а там праз год, праз два, але ці варта чакаць нейкіх кардынальных зменаў, якія даюць шансы сапраўды на нейкія перамены? Ну, глядячи по переходным артикулам этой Конституции, до 25 года чакать никаких реальных переменов увогуле не доводится. Тут бачите, якая возникла дивная ситуация. Сапраўды, конституційная реформа разглядывалася як элемент, як механизм транзиту улады. Менавіта з расійскай падачы Лукашенко быў вымушаны пачаць гэты працэс. І ён шмат разоў указаў, публічна казаў, што новая канстытуцыя гэта не для мяне, гэта для наступнага прэзідэнта. Ну, але, як з ім часта бывае, в апошні момант ён перадумаў і вырашыў, што нікуды сыходзіць не будзе, да тэрміновых выбараў пасля прыняцця рэферэндуму не будзе, па ягоным словам. І гэта азначае, што новая канстытуцыя будзе не для новага прэзідэнта, не для наступнага прэзідэнта, а для самого Лукашэнкі. І калі так, то з гэтага вынікае, што новая канстытуцыя абмяжоўвае, абрэзвае шэраг паўнамоцтваў прэзідэнта. І атрымаецца, што Лукашенко будзе 3,5 года кіраваць краінай з абрэзанымі паўнамоцтвамі. І таму апошні момант ужо давялося на хаду прыдумваць розныя хітрыкі, каб вось гэтую праблему зняць. Таму так доўга і рыхтавалі, не маглі ніяк надрукаваць той самы праект Канстытуцыі, які ўжо, здаецца, быў гатовы яшчэ летам. Ну і придумали, як Лукашенко може выйсці з этой ситуации. Першае, значит, Конституция уступае ў силу не адразу пасля прыняцця, як можна было меркаваць. Вось Центральная выбарчая камісія зацвердзіць вынікі рэферэндуму, народ прагаласаваў за, ўсё з гэтага моманту здавалася, Конституция павінна уступаць у силу, а не. В переходных моментах записано, что она вступает в силу с момента надрукавання. Ну, ведаеце, друкаваць можно и праз год после референдума. Хоть это выглядает трохи дивно. Значит, другі момент. Вось гэты статус Всебеларускага народнага сходу канстытуцыйны, які закладзены ў Канстытуцыі. Значит, пасля референдуму даецца год на тое, каб прыняць закон об усебеларускім народным сходзе. Потым пэўны час патрэбна, каб правесці, ну, так званыя выбары дэлегатаў. Потым, ну, праз нейкі час сабраць гэты сход. Ну, то бок, ну, это яшчэ 1,5 гады. Але самая галоўная лазейка, якую Лукашенко для себя придумал, это тое, что президент может быть начасова кіраўніком усебеларускага народнага сходу. Ну вот, як бы, цяпер тыя самыя паўнамоцтвы, якія ён мае сёння, будуць зноў яго, але размазаныя паміж двумя пасадамі прэзідэнта і кіраўніка усебеларускага народнага сходу. Больш таго,
в пераходных положениях указано, что той артыкул, где прадугледжваецца, что один человек не может займаць посаду президента больше 2 тэрмінаў, гэтае положение вступае ў силу толькі пасля выбораў новага президента. То бок адбываецца абнуленне, и Лукашенко зноў можа балатавацца на 2 тэрміны. Это яшчэ одна лазейка, якую ён себе пакінуў. Таму до 25 года я не бачу ніякіх пераменаў. Ну а после 25 года тут уже некія магчымыя варыянты, калі, скажем, прэзідэнт і кіраўнік усе беларускага народнага сходу, магчыма, будуць розныя людзі. Што з гэтага будзе вынікаць, пакуль не зусім зразумела, ну але хоть нешта, хоть некія, так сказать, працэсы могуць пайсці. А до 25 года я нічога не бачу. Пытанне ад нашага гледача. Фейгін на стрыме з Салаўёвым заявіў, што Захад зліў Ціхановскую. Фейгін ўжо даўно заяўляе, што Беларусь ужо пад Крамлём. Ці падзяляе спадар Валер гэтую пункт гледжання і ў якой ступені? Ну вось сапраўды я таксама хацеў пацікавіцца вашым меркаваннем, ці атрымаецца сёлета у Пуціна канчаткова інтэграваць Лукашэнку, ну і адпаведна Беларусь. Не, ну тут трэба дамовіцца, пра што мы гаворым. Калі мы гаворым пра ліквідацыю беларускай дзяржаўнасці, беларускага суверэнітэту, ператварэння Беларусі ў некі паўночна-заходні федэральны округ России, то я ў такі сцэнарый не веру, не лічу яго магчымым, верагодным. Я думаю, што Беларусь захавае сваю незалежнасць, свой суверэнітэт. А вот аб'ём гэтага суверэнітэту – это іншае пытанне. Я думаю, што тыя працэсы, якія пачаліся ў новым годзе, працэсы павелічэння ўплыву России на Беларусь, яны будуць працягвацца і наступным годам. Вось Москва робіць стаўку на пакрокавае ўзмацненне інтэграцыі, пакрокавае прыцягненне Беларусі да России. Вось эканамічным сэнсе зрабіць больш залежнай Беларусь ад России, ваенным, інфармацыйным, дыпламатычным, культурным і так далей. Вось гэты працэс будзе працягвацца. Якія ён маштабы набудзе, пакуль цяжка сказаць, але я думаю, што вось гэты тренд будзе працягвацца. Такім чынам ўсё менш і менш будзе суверэнітэту, але да таго, каб скасаваць яго, наўрад ці дойдзе. Ну ўсё ж таки там краіна сябра Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, навошта тут это ўсё губляць. Але ці варта чакаць, што будзе яшчэ большае павелічэнне нейкай, не знаю, расійскай прысутнасці як у вайсковым складніку, так і, можа быць, у палітычным і гэтак далей? У вайсковым так, тым больш, вось бачыце, запланаваны новыя вучэнні на тэрыторыі Беларусі, пакуль не зразумела іх маштаб. Ну вось падчас сустрэчы Лукашенка з Пуціным у Санкт-Петербургу. Ну пачнуць паціху распрацоўвацца вось тыя 28 саюзных праграм, якія прадугледжваюць, ну скажем так, гарманізацыю, магчыма, уніфікацыю эканамічнага заканадаўства і макраэканамічнай палітыкі. Хаця гэты працэс расцягнуты будзе ў часе, і гэта не аднамомантна будзе. Павялічыцца залежнасць фінансавая Беларусі ад России. Некія грошы Россия чарговы раз дасць, а больш ніхто ж не дае, таму фінансавая залежнасць павялічыцца. Працягненне будаўніцтва атомной электростанции, будзе працягвацца переориентация белорусских экспортных грузов в российские порты. Я думаю, что Россия будет помогать Беларуси обойти, значит, санкции с боку Заходу, некие пропонуя схемы, некие пропонуя свои послуги. Посередника, как, скажем, продавать белорусскую продукцию не наўпрост,
а праз расійскія некія кампаніі і так далей. Таму в гэтым сэнсе так залежнасць ад Расіі павялічыцца. Напрыканцы мінулага года раптоўна ўзнікла у грамадстве і ў экспертнай супольнасці такая дыскусія, спрэчка наконт таго, што можа быць варта ўжо нейкім чынам распачынаць з беларускім рэжымам перамовы, ці то на ўзроўні, казалі адныя эксперты, Мінска і захаду, ці то на ўзроўні, казалі іншыя, беларускага рэжыма і беларускай грамадзянскай супольнасці. Потым гэта ўжо перад самым Новым годам спрэчкі гэтыя зніклі, але сыходзячы з таго, што ну вот как бы працэс зацягваецца, неяк вот муры ўсё ніяк не абрушацца. Ваше стаўленне, ці не варта ўсё ж на гэтую тэму задумацца і каму? Ну, наконт перамоў паміж рэжымам і яго палітычнымі апанентамі, я думаю, тут пытанне закрытае, ніякія перамовы Лукашенко не пойдзе ні з кім. Што тычыцца перамоваў з захадам, ну, кантакты ж захоўваюцца. Вось пра міграцыйны крызіс, як бы спробы перамоваў, спробы дыялогу былі два тэлефанаванні Ангелы Меркель. Вось па нейкім прыватным пытанням, я думаю, будуць кантакты, будуць некія спробы дыялогаў, але ў глобальным сэнсе я проста пакуль не бачу парадку дня гэтых перамоў. Таму што пазіцыя захаду, пазіцыя афіцыйнага Менску, яны кардынальна разыходзяцца, і я пакуль не бачу магчымасці для пошуку нейкага кампрамісу. Вось, ва всякім разе цяпер. Ну, але 22 год можа ўсё ж таки памяняць пазіцыю, што ось нават заходнія пэўныя эксперты выказвалі, ну, так сказать, думку, што дзе-нибудь, можа, в сярэдзіне года пачатак такіх перамоваў не публічны, але цалкам магчымы. Ну, не публічныя кантакты ёсць. Бачыце, міністр замежных спраў Макей ездзіў в Стокгольм на паседжанні міністра замежных спраў АБСЕ. Там былі сустрэчы і в Арганізацыі Аб'яднаных Нацый Нью-Йорку. Макей таксама сустракаўся. Таму кантакты ёсць. Некія перамовы кулуарныя яны ідуць, але гэта нема парадку дня, я паўтараю. Нема як бы дамоўленасці па нейкіх стратэгічных пытаннях, калі, так скажем, беларускі бок пойдзе на нейкія саступкі, а захад гатовы адмяніць, скараціць санкцыі. Вось па гэтаму глобальнаму пытанню я не бачу нейкіх магчымых пераменаў. Но ўсё ж таки, я так разумею, захад наўрад ці адмовіцца ад анансаванага ўвядзення 6-го пакета санкцый, які, ну, як кажуць, можа быць яшчэ нават больш жорсткі. Ну, тут цяжка нешта казаць, таму што пакуль што пра 6-й пакет это толькі некія размовы, некія намеры, ці яны ператворацца ў некую рэальнасць. Пакуль цяжка гаварыць, но праблема ў тым, што прынятыя санкцыі не працуюць. Таму які сэнс прымаць новыя пакеты, калі старыя пакеты не працуюць? Я тут вот так пытанне паставіў. Вось. Ну, вот санкцыі не запрацавалі, фактычна. Хаця былі вельмі грозныя, былі і сектаральныя аб'яўлены, і другія. Вось, но пакуль не запрацавалі. Таму можна прынимаць і 6-й, і 7-й, но калі яны не будуць рэальна дзейнічаць, то асаблівага сэнсу іх я не бачу. Калі там на пачатку, скажем, мінулага года казалі, што ну мы тут дасягнулі ўжо дна, тут з гэтымі рэпрэсіямі, пасадкамі і ўсім іншым, ніхто нават прадбачыць не мог, што там за гэтым дном ёсць новае з тым жа самым самалётам, на якім ляцеў Пратасевіч, а за самалётам яшчэ адно дно, міграцыйны крызіс, а там яшчэ і яшчэ. Ці можна
ввогуле прадбачыць, прадказаць якое дно можа быць прабіта яшчэ ў гэтым годзе, якіх выбрыкаў можна чакаць ад беларускага рэжыму і ў якім накірунку? Ну, я не бяруся загадваць, у якім кірунку, чаго можна чакаць. Я толькі магу сказаць, што сапраўды дна няма, тармазоў няма, чырвоных ліній няма. Вось, і таму можа адбыцца ўсё, што заўгодна. І ўнутры краіны, і ў канфлікце з Захадам. Тут шмат варыянтаў. Яшчэ застаюцца ў тэрыторыі Беларусі некія фірмы, кампаніі заходніх краін, еўрапейскіх, США. Ось, ну, тут улады весь час пужаюць заходніх інвестараў, што, маўляў, трэба задумацца гэтым краінам, што тут можа быць. Ну і вот бачыце, там адносна кампаніі А1 мабільнай сувязі там пачаліся некія працэсы вельмі небяспечныя для гэтай кампаніі. Лукашенко даў каманду яе праверыць. Ось, таму можна тут чакаць нейкіх праблем, непрыемнасцяў кампаній заходніх на тэрыторыі Беларусі, ну, як варыянт. Ну так, да, казалі пра тое, што ўсё ж такі вот і кампаніі заходнія могуць прыціснуць, нацыяналізаваць, і што дойдзе до таго, што з паслоў заходніх не застанецца у Беларусі. Але наколькі ўсё ж такі калі кажам пра рэгіён, і гэта патэнцыйная пагроза пачатку расійска-украінскай вайны, наколькі гэта магчыма, што рэгіён увогуле скоціцца ў нейкі, я не знаю, арэну баявых дзеянняў? Ну, цяжка даваць прагнозы, но мы бачым, што напружанне нарастае. І перамовы паміж Пуцінам і Байденам, пакуль, наколькі я разумею, з тых вельмі сціплых каментароў абодвух бакоў, пакуль не прывялі да разрядкі. Ось, таму магчыма тут усякае. Ось, но калі казаць беларускага аспекту, то я б тут звярнуў увагу вось на такія наступствы гэтага падвышэння ставак у адносінах паміж Расіяй і Захадам. Я ўжо нагадваў, што ідэя канстытуцыйнай рэформы з'явілася хутчэй з падачы Масквы, што, гледзячы па ўсім, Лукашенко паабяцаў транзіт улады верасні 2020 года Пуціну. І цягам гэтага году Пуцін нагадваў Лукашенко пра яго абяцанні. І падштурхоўваў Лукашенко ўсё ж такі пачаць транзіт. Але дзесь 3 тыдні таму, напярэдадні Новага году, Лукашенко раптам заявіў, што ён не будзе праводзіць датэрміновыя выбары. Ось, і тыя пераходныя артыкулы Канстытуцыі, якія з'явіліся, сведчаць пра тое, што Лукашенко збіраецца кіраваць да канца цяперашняй прэзідэнцкай кадэнцыі 25 года. Ось, і я думаю, што гэтыя перамены адбыліся са згоды Пуціна. Чаму Пуцін згадзіўся на гэта, чаму Пуцін згадзіўся на тое, каб Лукашенко не выконваў свае абяцанні? Менавіта вось з-за гэтага абвастрэння канфлікту з Захадам. Вось тое, што пачало адбывацца месяц-два таму, нарошчванне расійскіх войскаў на мяжы з Украінай, тыя ультыматумы, якія Масква вылучыла Захаду, яны ўсе сведчаць пра тое, што так, канфлікт абвастраецца, і ў гэтым канфлікце Пуціну Лукашенко патрэбен як практычна адзіны саюзнік Расіі ў канфлікце з Захадам. Ніхто больш з краін ОДКБ не падтрымоўвае Расію ў гэтым канфлікце, толькі Беларусь.
Лукашенко патрэбен як чалавек, які сапраўды гатовы пераходзіць любыя чырвоныя лініі, чалавек, які гатовы троліць, магчыма, нават правакаваць захад. Вось узгадаем і міграцыйны крызіс, узгадаем і заявы Лукашенко пра тое, што магчыма з'яўленне ў Беларусі ядзернай зброі. То бок Лукашенко патрэбен Путіну як чалавек, які можа сказаць, скажем, пагражаць захаду некімі рэчамі, на якія, можа, не зусім зручна самой Москве гэта рабіць, пра гэта казаць. Ось. І ў такой сітуацыі абвастрэння канфлікту Путін пагадзіўся на тое, каб Лукашенко заставаўся, не ажыццяўляў транзіт, сядзеў тут до 25-го году. Таму можам сказаць, што вось гэтае абвастрэнне міжнародных адносін, яно сыграла супраць беларускай дэмакратыі, супраць беларускіх дэмакратычных сілаў. Вось таму, калі у 2020 годзе абставіны былі супраць Лукашэнкі, то ў 2021 годзе гэтыя абставіны пачалі з'яўляцца на карысць Лукашэнкі. То бок чорныя лебедзі, якія прыляталі гэтым годам, яны былі чорнымі для дэмакратычнай апазіцыі, а не для Лукашэнкі. Я згадаю і вельмі, хорошая кан'юнктура для беларускай прадукцыі, якая з'явілася пачатку года. Там цэны выраслі на беларускую прадукцыю. Гэта стварыла спрыяльныя ўмовы для росту экспарту і для росту псіхолагіх паказчыкаў. Ну і вось у канцы гэта вось абвастрэнне міжнародных адносін, якое таксама ідзе на карысць Лукашенко. Ну, можа, хоць сёлета ўжо гэтыя чорныя лебедзі палятуць у іншы бок і там завітаюць у дразды. Ну, бачыце, праблема чорных лебедзей у тым, што іх немагчыма прагназаваць. Гэта рэчы, якія раптам здараюцца, знянацку з'яўляюцца, вось, нечаканыя і непрагназуемыя. Ну, будем тады не прагназаваць, а прынамсі спадзявацца, што как бы не толькі у бок дэмакратычных сілаў тыя чорныя лебедзі будуць ляцець, а зменяць сёлета свой накірунак. Дзякуй вялікі. Валер Карбалевіч, Зміцер Лукашук у першым стрыме Еўрарадыё ў 2022 годзе. Спадзяемся на лепшае і верым у лепшае. Дзякуй вялікі, спадар Валер. Дзякуй.